У смерти бацькі я раблю пэўны ритуал. Наливаю стопку водки под нехитрую закусь и блукаю по сайте паству по розных городах Советского Союза, где мы жили и спынялись. А городов их были десятки, от Балтии до Сибири. И вспоминаю розные веселые истории. Гэтым разом успомнилась история, сведкам якой я, на жаль, сам не был. Свою першую и апошнюю гастролю в заходнюю Европу бацька здзейсніў менавіта як беларускі рэжысёр. Гэта мяне адначасова радавала і забаўляла, бо хоць ён і паважаў маю культурную арыентацыю на Беларусь, з цікавасцю чытаў мае тэксты ў нашай ніве, але да таго, што БССР можа вырасці в нармальную еўрапейскую краіну, ставіўся з вялікім скепсісам. Ну что, казал я, смеючися, твоя великая Россия тебе далей за вышний волочок стражком не пошлет, а от советской Беларуси во Францию едешь, як сталинский лауреат Якуб Колас. Апошнія гады жыцця Валерый Бартосік ставіў спектаклі ў гомельскім незалежным тэатры. На мою думку, гэта былі найлепшыя тады тагачасныя ягоныя пастаноўкі. У 2003 годзе у Клермон-Ферране адбываўся фестываль «У чаканні Беларусі». Была великая выстава белорусского живопису, были литературные читания, были театральные импрезы. Имены белорусского десанта были выдатные. Валентина Кудович, Артур Клинов, Юрась Борисевич, Андрей Воробьев, Виктор Манаев. И коли театральщиков батька еще ведал, дык люди со свету выявленчего мастацтва ці философии ему были незнакомые. Зрэшты, як и большасці пассажиров автобуса Санкт-Петербург-Бордо. Калісьці были такие фантастычныя маршруты. Але завочнае знаёмства з вяршкамі беларускага авангарда, я думаю, ува ўсіх пакінулі вельмі цёплыя ўспаміны. З той паездкі я чуў розныя гісторыі з розных вуснаў і розных ракурсаў, але адна гісторыя мяне грэе па сёння. Гісторыя пра супербутэльку з брэндзі. У гэтай гісторыі ёсць усё: і забаронены плот, і барацьба з рэжымам, і філасофскі ключ, і нават замах на новую рэлігійнасць. Карацей, автобус з Петербурга спазняўся, таму беларуская богема пачала распіцце спиртных напіткаў яшчэ на пероне маскоўскага аўтавакзала. Які быў аўтавакзал, як там цудоўна выпівалася, і ў вакзальным буфеце, і на пероне. Хто звычайна ездзіў на такіх доўгаграючых маршрутах? Небагатая інтэлігенцыя, якая могла дазволіць себе тыдзень еўрапейскага падарожжа ў недарагіх хостелах і аўтобусах, але дарагіх гатэляў і самалётаў не могла. І вось дыліжанс са змучанымі петербуржцамі падкаціў да перону маскоўскага аўтавакзала. Сон петербуржцаў быў парушаны вясёлым галасам беларускага арт-дэсанту, які заняў всю заднюю частку салону. Кампанія шумела, жартавала, рагатала.